гродзенскім рэгіёне працягваюцца цырымоніі ўручэння юбілейных узнагарод. Медалі, спецыяльна адлітыя да 75-й гадавіны вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, паважаным ветэранам Вялікай Айчыннай вайны перадаюцца па асабістых адрасах. Наша здымачная група папрысутнічала на ўрачыстасцях. У Талгата Мінгалеевіча Ганаева госці. У памятны год вызвалення краіны і перамогі савецкага народу ў Вялікай Айчыннай паважаны ветэран прымае віншаванні і юбілейную ўзнагароду. 75 год з дня вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У армію малады Талгат прызваўся ў 1944-м, прымаў удзел у штурме Кёнігсберга, а перамогу сустрэў у Будапеште. Сёння Талгату Мінгалеевічу 93, і ён роўна, як і ўся краіна, рыхтуецца сустрэць Дзень незалежнасці. Юбилейной медалью 75 год вызволения Беларуси от немецко-фашистских захопников награждается участник Великой Отечественной войны Лебедева Анна Николаевна. Такі ж медаль атрымала і Ганна Мікалаеўна Лебедзева, франтавая медсястра, гвардыі сяржант. За яе плячыма сталінградскі і трэці ўкраінскі франты, што галоўнае, безліч выратаваных салдат, якіх яна вынесла з баявых палёў. Для кожнага, который пока ещё жив, участника войны большое значение, потому что ни один из нас не прожил жить так, чтобы он не вспоминал военные годы. І пасля вайны Ганна Мікалаеўна служыла айчыне, прайшла складаны шлях па гарнізонах плячом у плячо з мужам, палкоўнікам Іванам Даніловічам Лебедзевым, героем Савецкага Саюза, ганаровым грамадзянінам Гродна, якога не стала ў 2014 годзе. Уже изготовлена мемориальная доска. Церемония открытия этой доски будет произведена пока предварительно 2 июля на здании областного военного комиссариата, где долгие годы Иван Данилович работал. І гэта толькі частка асабістых адрасоў, па якіх гэтымі днямі ідзе перадача юбілейных медалёў паважаным ветэранам Вялікай Айчыннай. Кроме этих мероприятий, проходят и выплаты по линии социального обслуживания, службы социального обслуживания населения, проходят комплексное медицинское обследование ветераны. И в целом они в течение года чувствуют заботу и уют о себе. Усяго ж медалямі 75 год з дня вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў будуць узнагароджаны каля 1300 чалавек, жыхароў вобласці. Сярод тых 430 ветэранаў, 721 вязень фашысцкіх лагераў. Уручэнне працягнецца да 3 ліпеня, Дня незалежнасці Беларусі.